Кніга Ярэміі, раздзел 32. Слова, якое было Ярэміі ад Господа ў 10 годзе Сэдэцыі, цара юдэйскага, ён жа 18 год Навуходоносара. Тады войска цара Бабілона трымала ў аблозе Єрусалім, а прарок Ярэмія быў увязнены на вартавым падворку, які быў у палацы цара юдэйскага. Памясціў яго туды пад варту Сэдэцыя, цар юдэйскі, кажучы яму: «Чаму прадказваеш ты, кажучы, гэта кажа Господ, вось, я аддам гэты горад у рукі цара Бабілона, і ён здабудзе яго. А Сэдэцыя, цар юдэйскі, не ўцячэ з рук халдэяў, але будзе выдадзены ў рукі цара Бабілона і будзе гаварыць вусны ў вусны з ім, ды вочы яго ўбачаць вочы яго. І павядзе ён Сэдэцыю ў Бабілон, і ён будзе там, пакуль я не наведаю яго, кажа Господ. Калі ж будзеце ваяваць з халдэямі, не пашчасціць вам». І сказаў Ярэмія: «Было слово Господа мне, што казала: вось жа, Ханамээль, сын Селума, дзядзькі твайго, прыйдзе да цябе, кажучы: купі сабе маё поле, якое ў Анатоце, бо ты маеш сямейнае права купіць. І прыйшоў да мяне на вартавы падворак Ханамээль, сын дзядзькі майго, згодна са словам Господа, і сказаў мне: прымі ва ўласнасць маё поле, якое ў Анатоце, у зямлі Беньяміна, бо ты маеш права спадчыны, а да таго ж ты сваяк, так што можаш завалодаць. Зразумеў я тады, што гэта было слово Господа. Дык купіў я поле ад Ханамээля, сына дзядзькі майго, у Анатоце, і адважыў яму срэбра, 17 сікляў срэбранікаў, і напісаў у кнізе, і запячаткаваў, і ўзяў сведкаў, і ўзважыў срэбра на шалях. Потым узяў я дамову аб уласнасці, запячаткаваную, якая утрымлівала пагадненне і пастанову, а таксама дамову адкрытую. І даў я дамову аб уласнасці Баруху, сыну Нерыі, сына Маасіі, на вачах Ханамээля, сына дзядзькі майго, ды у прысутнасці сведкаў, якія падпісаліся ў дамове куплі, і на віду ўсіх жыхароў Юдэі, што сядзелі ў вартавым падворку. І даў я даручэнне Баруху ў іх прысутнасці, кажучы: гэта кажа Господ магуцяў, Бог Ізраіля. Вазьмі гэтыя дакументы, гэтую дамову куплі, запячаткаваную, і гэтую дамову, што адкрыта, ды памясці іх у гліняную пасудзіну, каб маглі яны захоўвацца шмат дзён. Бо гэта кажа Господ магуцяў, Бог Ізраіля. Будуць яшчэ ў гэтай зямлі набываць дамы, палі і вінаграднікі. І маліўся я да Господа пасля таго, як аддаў дамову аб уласнасці Баруху, сыну Нерыі, кажучы: «О, Господі Божа, вось ты стварыў неба і зямлю вялікую сілою тваёю і плячом узнятым тваім. Нічога няма для цябе немагчымага. Ты чыніш міласэрнасць тысячам і аддаеш за грахі бацькоў ва ўлонне сыноў іх пасля іх. Божа вялікі і магутны, імя якога Господ магуцяў. Вялікі ў рашэннях і магутны ў справах. Вочы твае адкрыты на ўсе шляхі сыноў Адама, каб аддаць кожнаму паводле шляхоў яго і паводле пладоў учынкаў яго. Ты чыніў знакі і цуды ў зямлі егіпецкай і аж да сёння ў Ізраілі, ды сярод людзей, і зрабіў сабе імя, якое маеш сёння. І вывеў ты народ свой Ізраіль з зямлі егіпецкай знакамі і цудамі, і рукою магутною, і плячом узнятым між трывогі вялікай. І даў ты ім гэтую зямлю, якою прысягнуў бацькам іх, што дасі ім яе, зямлю, што ацякае мёдам і малаком. І прыйшлі яны, і ўзялі яе ва ўласнасць, але не слухаліся голасу твайго, не жылі паводле закону твайго, і не спаўнялі ўсяго таго, што ты ім загадаў, каб спаўнялі. І навёў ты на іх усе гэтыя беды.
Вось жа валы нагрувашчаны перад горадам, каб яго здабыць. І горад аддадзены ў рукі халдэяў, якія ваююць супраць яго на пажыву меча, голаду і пошасці. І тое, што ты казаў, здзяйсняецца, як ты сам гэта бачыш. А ты, Господі Божа, кажаш мне: купі поле за срэбра і пакліч сведкаў, у той час як горад будзе аддадзены ў рукі халдэяў. І было слова Господа да Ярэміі, што казала: вось, я Господ, Бог кожнага цела. Ці ж можа быць для мяне штосьці цяжкім? Таму гэта кажа Господ: вось, я аддам гэты горад у рукі халдэяў, ды ў рукі цара Бабілона, і ён здабудзе яго. І ўвойдуць халдэі, што ваююць супраць гэтага горада, і падкладуць агонь пад яго, і спаляць яго дамы, на дахах якіх складалі ахвяры Баалу і лілі вадкасці ў ахвяру іншым багам, каб мяне зняважыць. Бо ад сваёй маладосці сыны Ізраэля і сыны Юды рабілі толькі ліхоту на віду ў мяне, сыны Ізраэля, якія аж да сёння раздражнялі мяне учынкамі рук сваіх, кажа Господ. Бо прычынай гневу і абурэння майго стаўся для мяне гэты горад ад дня, калі пабудавалі яго, аж да гэтага дня, калі збіраецца ён з-пад аблічча майго. Дзеля ўсёй злачыннасці сыноў Ізраэля і сыноў Юды, якой дапускаліся яны, каб выклікаць мой гнеў, яны, цары іх, князі іх, святары іх і прарокі іх, жыхары Юдэі і жыхары Єрусаліма. І павярнуліся яны да мяне спінаю, а не тварам. Хаця я вучыў іх, падымаючыся на досведку і навучаючы, ды яны не хацелі слухаць, каб успрыняць навучанне. І паставілі сваіх ідалаў у доме, над якім прызывана імя маё, каб зневажаць яго. І збудавалі ўзгоркі Баала, якія ў лагчыне Бен-Геном, каб прысвячаць сваіх сыноў і сваіх дачок Малоху. Не загадваў я ім гэтага, ані на думку мне гэта не прыйшло, каб рабіць такую брыдоту ды давесці Юду да граху. І цяпер дзеля гэтага вось што кажа Господ Бог Ізраэля аб гэтым горадзе, аб якім вы кажаце, што будзе ён выдадзены ў рукі цара Бабілона праз меч, голад ды пошасць. Вось, я збяру іх з усіх земляў, у якія я выгнаў іх у час лютавання свайго і гневу свайго, і вялікага абурэння, і вярну іх на гэтае месца, і дазволю ім жыць спакойна. І будуць яны мне народам, а я буду ім Богам. І дам ім адно сэрца і шлях адзін, каб шанавалі мяне ва ўсе дні, каб добра было ім і дзецям іх пасля іх. І заключу з імі запавет вечны, і не спынюся рабіць дабро ім, і страх мой ушчаплю ў сэрца іх, каб не адварочваліся ад мяне. І буду цешыцца з іх, калі буду спагадаць ім, і насялю іх на гэтай зямлі стала, ад усяго сэрца майго і ад усёй душы маёй. Бо гэта кажа Господ: як навёў я на гэты народ усё гэта няшчасце вялікае, так спашлю на іх усё дабро, якое выказваю ім. І будуць набываць палі ў гэтай зямлі, пра якую вы кажаце, што яна апусцела. Бо не засталося людзей і жывёлы, і аддадзена яна ў рукі халдэяў. І будуць купляць палі за грошы, і будуць пісаць дамовы, і будуць прыкладаць пячатку і клікаць сведкаў з зямлі Беньяміна ў ваколіцы Єрусаліма, у гарадах юдэйскіх, у гарадах горных, у гарадах лагчынных і ў гарадах паўднёвых. Бо я змяню лёс іх, кажа Господ.